Яшчэ пару год таму ў Менску ў метро можна было знайсці подпісы беларускай лацінкай. Плошча Францішка Багушевіча, Ракаўскае прадмесце, Кавальская слабада, Вакзальная і гэтак далей. А пасля яно ўсё загадкава пачало знікаць. Нібыта нейкія фрыкі-русафілы скардзіліся, што нічога не разумеюць. А была таксама версія, што ў краіну пачалі масава запаковваць расійскіх вайскоўцаў, і вось акурат ім было нічого не понятно, і забаранілі. З вами Кацярына Ваданосава ў серыі перадач «Тры зубы пагоня». Сёння мы пагаворым пра беларускую лацінку. Ці гэты алфавіт натуральны для нашай мовы, ці штучна навязаны палякамі і каварным захадам, ці мае лацінка гісторыю, традыцыю і якое ж яе месца ў сучасным свеце. Калі вы палічыце гэтае відэа цікавым, годным, пазнавальным, то мы чакаем на падабайку і падпіску на наш канал. Дзякуй! Часта можна пачуць, вось навошта пісаць па-беларуску гэтымі польскімі літарамі? Гэта наогул такі вельмі пацешны штамп. Лічыць усё заходняе, не расійскае і не праваслаўнае польскім. Лаціну ж прыдумалі рымляне пад патрэбы сваёй мовы 1000 гадоў таму, калі ніякай Польшы яшчэ не існавала. Роўна як і кірыліцу склалі Кірыл з Мефодіем, значна пазней, праўда, пад патрэбы мовы блізкай да сучаснай балгарскай і македонскай, а зусім не для расіянаў і беларусаў. Ужо пасля яно ўсё прыходзіла да нас разам з цывілізацыйнымі зменамі. Кірыліца раней у часы Русі, а лацініца пазней. Але ўжо ад 16 стагоддзя мы сустракаем пераклады, а дакладней транслітарацыю кірылічных дакументаў і допісаў па-старабеларуску на лацінцы. А далей і цалкам самастойныя допісы лацінкай. Як, напрыклад, вядомы звон часоў Стэфана Баторыя з вёскі Моладава на Берасцейшчыне. Майстар, які яго ліў, напісаў пра сябе і падзякаваў Богу акурат на лацінцы, і ніхто яго да гэтага не змушаў. Гэта быў натуральны працэс, бо Вялікае княства Літоўскае інтэгравалася ў заходнюю культурную прастору. І таму паралельна з модай, вайсковымі ці эканамічнымі інавацыямі да нас прыходзіла і лацінка, як чыста практычны кейс. У 19 стагоддзі склалася цікавая сітуацыя. Калі беларуская ідэя ўжо прыспела, час прыйшоў, не было ніякай еднасці і разумення, якім алфавітам усё гэта пісаць. Аўтары часоў рамантызму, Дунін Марцінкевіч або Чачот, арыентаваліся на лацінку, бо самі навучаліся пісьму гэтымі лацінскімі літарамі, роўна як і іхныя чытачы. Цікава, што Александр Рыпінскі ў 1850-х гадах упершыню выкарыстаў літару ў нескладовае і зрабіў гэта, зразумела, лацінкай. А расійскія ўлады, канешне, карысталіся прынцыпамі «не пушчаць». У 1859 годзе іхнае ўпраўленне цэнзуры прыняло пастанову пра забарону польскага шрыфту для маларасійскай мовы і гаворкі беларускай. То бок кірыліцай друкаваць нейкія слоўнікі, этнаграфічныя песні на наречиях рускага языка, як яны казалі, можна, а вось лацінкай барані Божа. І гэтая забарона дзейнічала ажно да 1906 года. Таму кніжкі патрыярха нашай літаратуры Францішка Багушевіча друкавалі і кантрабандай вазілі з Кракава, які знаходзіўся ў Аўстра-Вугоршчыне. Эх, скручу я дудку, такое зайграю, што ўсім будзе чутка ад краю да краю. Гэтыя словы, якія мы ведаем яшчэ са школы, пісаліся і друкаваліся лацінкай, роўна як і мужыцкая праўда Кастуся Каліноўскага, як і раннія творы Янкі Купалы, пачынаючы з яго першага верша па-беларуску «Мая доля». Туды ж Якуб Колас, «Цётка», «Усё наша нюскае пакаленне», аснова нашай літаратуры. Варта разумець, што ўвесь гэты фундамент, падмурак беларускай свядомасці быў прагавораны, а пасля прапісаны акурат лацінкай. І калі гэта прыбраць, то што застанецца? Газета «Наша Ніва» выходзіла адразу на двух алфавітах – кірыліцай і лацінкай. На будынку рэдакцыі ў Вільні было адпаведна 2 шыльды, каб кожны мог прачытаць. Справа ж яшчэ ў чым? Алфавіты мелі канфесійную і адукацыйную прывязку. Калі ты са Случчыны ці Берасцейшчыны варыся ў праваслаўным серадовішчы і заканчваў расійскую школу, то табе бліжэй кірыліца. А калі з Віленшчыны ці Глыбоччыны і ў цябе касцёльная прапіска, то лацінка, але мова адна. Ну,
І сама ж беларуская ідэя, а за ёй мова, толькі даводзіліся да ладу. Таму і дыскусія лацінка або кірыліца трывала надалей. Калі Браніслаў Тарашкевіч выдаваў сваю граматыку ў 1918 годзе, то, канешне, зрабіў дзве версіі. А ў версіі лацініцай замацаваў прынцып «адзін гук, адзін знак» – «ш», «ч», «ж», «ч». Вось гэтыя літаркі з гачкамі наверсе, каб зручней было. І па-польску, калі на той пайшло, яно выглядае зусім па-іншаму. Таму паланізацыя тут ні пры чым. Дарэчы, што цікава, Ленін лацінку падтрымліваў. Ён насамрэч быў яшчэ той русафоб, бо наўпрост счытваў усё расійскае як царскае. А вось ужо пасля яго камуністы ўзялі стары добры імперскі курс. Лацінку забаранілі для тюркскіх народаў СССР, выкінулі з карэльскай, малдаўскай, бурацкіх моваў і ўрэшце кірыліцу навязалі нават у Манголіі, бо гэта ж не пра мову, а пра палітыку. Таму і ў БССР лацінка была забароненая як буржуазны нацдэмаўскі алфавіт. У міжваеннай заходняй Беларусі выходзіла процьма ўсяго па-беларуску на лацінцы. Кнігі, газеты, брашуры, малітоўнікі, на любы густ. Для чытачоў гэта было наўпрост натуральна, а над выдаўцамі не стаяў нейкі цэнзар з пугай, які прымушаў абіраць той ці іншы алфавіт. Было гэта натуральна і ў эміграцыі, у Коўніці, у Празе, дзе было багата беларускіх арганізацыяў, студэнтаў. А вось адзіны выпадак масавага выкарыстання беларускай лацінцы ў справаводстве, паперкі, падаткі, жыроўкі за святло ці за дровы. Гэта гады нямецкага панавання, 1941-44. Які жах! Можа быць, гэта Гітлер і Розенберг начамі не спалі і думалі, як гэта беларусам навязаць лацінскі алфавіт? Не, сябры мае, немцам было глыбока не да таго. А вось беларусы, якія ўваходзілі ў школьную ці цывільную адміністрацыю, наўпрост карысталіся магчымасцю і прасоўвалі беларускую мову і кірыліцай, і лацінкай, бо для людзей гэта было натуральна. Адсюль характэрныя спеўнікі, дзіцячыя кніжкі, сшыткі. І шмат хто з дзетак, якія вучыліся ў тыя гады, свае першыя словы па-беларуску пісаў акурат лацінкай. Зразумела, што ў паваеннай БССР ніякай дыскусіі пра алфавіт не было і быць не магло. Таму лацінка перажыла гэтую доўгую зіму ў Штатах, Брытаніі, Францыі, Аўстраліі. Вось вам, напрыклад, часопіс «Сяўбіт», які за акіянам выдаваў Францішак Чарняўскі. Ці пераклад «Кво-Вадзі» з Сенкевіча. Упершыню па-беларуску выйшаў у Рыме ў 1956 годзе таксама лацінкай. У 90-е, пасля аднаўлення незалежнасці, гаворка была, на жаль, не пра алфавіт, а пра мову як такую, хоць на якім алфавіце. Адзіная дзяржаўная ці не, колькі яе мае быць у школе ці ў жыцці. Усе мы ведаем, як яно сталася. А вось лацінка стала алфавітам андэграунду. Прывітанне Лявону Вольскаму і гурту НРМ. Хлопцы прынцыпова афармлялі свае музычныя альбомы лацінкай ужо шмат гадоў таму. А яшчэ лацінка была добрым спосабам для контркультуры паслаць рускамірцаў лесам. Хай сабе гадаюць нявукі, што там напісана. Дык а што ж сёння? Як мінімум, маючы лацінку, нам не трэба перакручваць сваю мову, як расейцам. Калі робім транслітарацыю імёнаў, прозвішчаў ці геаграфічных назваў, мы спакойна пішам «Орша» ці «Ляхавічы» і не пераймаемся, што нехта гэты назоў не так прачытае, бо пішам па-свойму. Трэба ўсвядоміць, што беларуская мова біграфічная, двухалфавітная. Не таму, што я так прыдумала, гэта рэальнасць. А калі дзеці ў школе будуць мець спецкурс лацінкі, гэта што, кепска? А калі беларускі варыянт уладара пярсцёнкаў выходзіць і кірыліцай, і лацінкай, дык чаму не? Гэта ж пра багацце нашай культуры. Для замежнікаў праз лацінку шлях да нашай мовы, да Беларусі стане карацейшым. Роўна як і наш шлях да іх. Добра, карыстацца ці не карыстацца ў жыцці справа прыватная, няхай. Але каб не разумець зусім, скажам, надпіс «Плошча незалежнасці» лацінкай, гэта ўжо сур'ёзнае пытаннечка да вашай адукацыі і здольнасцяў. Ці я не маю рацыі? Напішыце ў каментарах. А на сёння мы развітваемся. Будзьма разам з сапраўднай гісторыяй і будзьма разам з Украінай.